Добрый дзень, гэта Ганна Соус, вы ў эфіры піку свабоды на канале Свабода Прэміум. Мы ў жывым эфіры разам з палітычным аглядальнікам інфармацыйнага агенцтва Позірк Александром Класкоўскім будзем абмяркоўваць прэсавую канферэнцыю ціхановскіх і вызваленых палітвязняў. Таксама пагаворым пра тое, што стаіць за вызваленнем, чаму Александр Лукашенко гэта зрабіў, якая цана вызвалення. Добрый дзень, спадар Александр. Добрый день. Вот мы только што скончылі глядзець прэсавую канферэнцыю Святланы, Сергея Ціхановскіх, іншых палітвязняў, вельмі эмацыйную прэсавую канферэнцыю. Што самае галоўнае вы вынеслі з яе? Ну, па-першае, сапраўды гэта ўсё кранае і бачна, што Ціхановскі такі чалавек, які сябе паказаў цвёрдым у гэтых турэмных мурах, ён нават не хаваў слёз у пэўных момантах, калі казаў пра тыя рэчы, якія яму асабліва шчымлівыя. Так што па-чалавечы гэта было вельмі кранальна ўсё. А калі па сутнасці, то я думаю, што аналітыкі яны так трохі цынічна глядзелі на тое, што скажа Сергей Ціхановскі наконт лідарства ягонай жонкі. Таму што калі гэта сенсацыя ўсіх агарошыла, што Лукашенко выпусціў Ціхановскага, дык пачалі гадаць чаму. Таму што Ціхановскі быў не проста ягоным палітычным супернікам у 2020 годзе, як Бабарыка, напрыклад, а яшчэ, я думаю, ён абразіў моцна Лукашенку, таму што ён у такой сатырычнай манеры вёў кампанію палітычную. Мы ж памятаем, гэты прыдумаў лозунг «Стоп, таракан», і тапак хатні вазіў вялікі на даху сваёй аўтамашыны, гэта як сімвал барацьбы з гэтым вусатым насякомым. Зразумела, хто меўся насамрэч на ўвазе, і я думаю, што Лукашенко закусіў губу дадаткова ад гэтага. Плюс яшчэ мы памятаем фрагмент гэтай сустрэчы знакамітай у следчым ізалятары КДБ, калі прыйшоў да арыштаваных палітвязняў Лукашенко. І тады ў іх была дыскусія, в якой Ціхановскі кінуў рэпліку кшталту, што і да вашага колі будуць пытанні. Лукашенко потым вельмі абураўся, там дадаў фарбу ў гэтую гісторыю, што яны майго сына хацелі там пасадзіць ці знішчыць і гэтак далей. Карацей, вельмі вялікі зуб быў у Лукашэнкі на Ціхановска, асабісты вораг, можна сказаць, у ягонай асобе быў для дыктатара. І раптам ён яго адпускае. Гэта нечакана, і я не буду пералічваць усе версіі, і тут амерыканскі след у гэтай гісторыі, ён відавочны, але такая з'явілася канспіралагічная версія, што, маўляў, гэта Лукашенко хоча сутыкнуць лбамі Ціхановскага мужа і ягоную жонку, бо яна ж у свой час сказала, што я за Сергея іду ў палітыку, я сама, маўляў, асабістых палітычных амбіцый не маю, і цяпер ён выйшаў, ён на волі, ён не зламаны, і, магчыма, пачнецца нейкае перацягванне коўдры ў палітычным сэнсе. Калі быў у кагосьці сапраўды на гэта разлік, то пакуль што ён не пацвярджаецца, таму што Ціхановскі самакрытычна сказаў, што спачатку яму трэба зарыентавацца, увогуле зразумець, што адбываецца, ну і пасля 2 гадоў і 3 месяцаў у рэжыме інкамунікада, ды і проста ў турме там вельмі ж фільтруецца інфармацыя. Натуральна, яму трэба агледзецца, сэнсаваць, дзе ён, у якім свеце ён апынуўся. Але да канца я б гэтае пытанне не здымаў, шчыра кажучы, таму што Ціхановскі чалавек амбіцыйны, і не выключана, што праз месяц-два, пакуль ён казаў там і журналістаў заклікаў дапамагайце, я, маўляў, зноў пачну такую блогерскую нейкую работу, медыйную працу, але яму, магчыма, стане цесна ў гэтых рамках, так што за развіццём гэтага сюжэту яшчэ варта будзе паназіраць. Ну, для тых, хто не глядзеў прэсавую канферэнцыю, нагадаю, што журналісты задалі пытанне, хто лідар беларускай апазіцыі. Сергей Ціхановскі адказаў, што лідарка беларускай апазіцыі ягоная жонка Святлана Ціхановская, і чалавек, які быў 5 гадоў за кратамі, не можа быць лідарам, як і не могуць быць лідарам все тыя людзі, якія цяпер за кратамі. Праз некаторы час гэтае ж самае пытанне задалі яшчэ раз з просьбай, каб на яго адказаў не Ціхановскі, а Святлана Ціхановская. Ну і яна практычна сказала тое самае, што не тое самае сказала
сказала тое, што яна гаварыла вельмі шмат гэтыя гады, што асноўная задача яе застацца з беларусамі да таго моманту, пакуль не будуць праведзеныя свабодныя выбары, пакуль не будуць вызваленыя все палітзняволеныя. Спадар Александр, ну, вельмі важная рэч, якую гэтае пытанне задае практычна кожны чалавек цяпер. Чаму быў вызвалены Сергей Ціханаўскі і гэтая група палітзняволеных? Гэта адбылося праз дзень пасля візіту спецпасланніка прэзідэнта Трампа Кіта Келага, і вынікам стала вызваленне палітвязняў. Якая цана? Пра цану мы дакладна не ведаем. Я тут нагадаў бы пра публікацыю, пакуль што не ведаем. Магчыма, у найбліжэйшым часе гэта неяк высветліцца. Пабачым. Але я хацеў бы нагадаць у звязку з гэтым вось лютаўскую публікацыю Нью-Йорк Таймс, калі ў Мінск прыязджаў Крыстафер Сміт, таксама даволі высокапастаўлены амерыканскі чыноўнік, і вывозіў некалькіх палітвязняў, у тым ліку тады Андрэй Кузнечык, былы супрацоўнік Радыё Свабода, быў вызвалены таксама. І вось праз 2 ці 3 дні Нью-Йорк Таймс напісала, што паміж Мінскам і Вашынгтонам вымалёўваецца такая вялікая ўгода, у выніку якой Лукашенка, маўляў, выпусціць значную частку палітвязняў, у тым ліку і знакавых, а Амерыка, Вашынгтон наўзамен здыме частку санкцый, найперш з беларускіх банкаў і з беларускай калейкі. Дык вось тут яшчэ згадаем таксама як звяно ланцужка тое, што пры канцы красавіка быў вызвалены Юрась Зянковіч, ён этнічны беларус, але, як вядома, амерыканскі грамадзянін. І нарэшце разам з Ціханаўскім быў вызвален Ігор Карней, таксама прадстаўнік, былы супрацоўнік Радыё Свабода, якое фінансуецца ці фінансавалася, не ведаю, як ужо цяпер гаварыць, амерыканскімі уладамі. Так што тут вось гэты амерыканскі след і амерыканскі інтарэс прасочваецца, і падобна на тое, што сапраўды мы маем перад сабой карціну разгортвання вось гэтай вялікай угоды. Наколькі далёка яна пойдзе, якія канкрэтна ў яе этапы і што канкрэтна паабяцана Лукашэнку, нам пакуль што невядома. Я дапускаю, што на гэтых першых этапах Лукашенко просто, так бы мовіць, робіць шырокія жэсты, каб спадабацца Трампу, каб Трамп яго заўважыў. Як вядома, дарэчы, ён запосціў навіну пра вызваленне Ціханаўскага і так сціпла, у двукосці сціпла напісаў «Дзякуй прэзідэнту Трампу». Так што тут гэта праца на ягоны імідж, і дзеля гэтага Амерыка таксама, напэўна, гатова даць некаторыя пернікі. Праўда, гэта асобная вялікая тэма з санкцыямі. Ну, напрыклад, вось з беларускіх банкаў нібыта Амерыка паабяцала Лукашэнку зняць санкцыі, але ж еўразвяз, наколькі вядома, наадварот рыхтуе 18-й пакет, у якім даволі жорсткія рэстрыкцыі акурат супраць беларускіх банкаў, а з Еўропай нават цяпер гандаль у Беларусі значна большы, чым з Амерыкай. Таму тут пытанне, наколькі вось гэты жэст Вашынгтона будзе ў матэрыяльным і ў фінансавым плане для Мінска важкі. І другі момант, таксама беларуская калейка. Напрыклад, Штаты здымаюць санкцыі. Тут ёсць свая логіка, таму што з Канадай цяпер у Вашынгтона вялікія цёркі, а Канада гэта буйны пастаўшчык якраз калійных угнаенняў, у тым ліку і на амерыканскі рынак. Але ж перавальваць гэты калій найлепей праз Клайпеду, праз літоўскі порт. А літоўцы, як вядома, вельмі жорсткую пазіцыю занімаюць у дачыненні да афіцыйнага Мінска. Таму тут вось цэлы вялікі вузел, і ўзнікае шэраг дадатковых пытанняў. Напрыклад, ці пачне Вашынгтон ціснуць на тую ж Літву, маўляў, адкрывайце шлях у Клайпеду, бо ў нас угода з Лукашэнкам. Як сябе павядзе Літва ў гэтым выпадку? Ну і так далей. Гэта асобная тэма, я не буду паглыбляцца, але хачу падкрэсліць, што тут усё вельмі заблытана, вельмі няпроста, і што многае будзе залежаць таксама ад пазіцыі еўрапейскага звязу. Вы ў эфіры «Піку Свабоды», гэта канал «Свабода Прэміум», з вами Ганна Совусь, мы жывым эфіры, вы можете задаваць пытанні нашаму эксперту, гэта палітычны аглядальнік інфармацыйнага агенцтва «Позірк» Александр Класкоўскі. Спадар Александр, я хацела запытацца, вот кажучы лексікай прэзідэнта Трампа, ну вот ці тут спрацавала угода, ці тут спрацавала ў каго якія карты,
Ці гэта быў такі традыцыйны падыход рэспубліканскай адміністрацыі, як і у ранейшыя гады, калі вызвалялі палітзняволеных у Беларусі? Ці гэта уже сапраўды новы падыход прэзідэнта Трампа, як вы мяркуеце? Гэта ўсё ж такі фірмавы стыль Трампа. Таму што, згадаем, рэспубліканцам быў прэзідэнт Джордж Буш малодшы, і менавіта ён у 2004 годзе падпісаў вось гэты знакаміты акт аб дэмакратыі ў Беларусі. Потым апдейты рабіліся, кажучы сучаснай мовай гэтага дакумента. І, дарэчы, вось у кантэксце гэтай вялікай угоды, калі яна будзе развівацца, якраз акт аб дэмакратыі можа быць пэўнай перашкодай для Трампа, бо гэта закон, яго так проста ў бок не адсунеш. І тут валюнтарысцкіх нейкіх рашэнняў цяперашняга амерыканскага прэзідэнта можа быць малавата дзеля таго, каб нешта прапанаваць Лукашэнку. Так што гэта трампаўскі, я думаю, падыход. І варта згадаць таксама, што пры ранейшай кадэнцыі Трампа таксама эмісары высокапастаўленыя амерыканскія прыляталі ў Мінск. Спачатку ў 19 годзе гэта быў Джон Болтон, а потым 1 лютага 2020 года сам Майк Помпео, тагачасны дзяржсакратар ЗША. І тады менавіта таксама была прагматычная угода, бо Лукашенко тады быў чарговы раз на нажах з Масквой, тая у сваёй манеры закруціла нафтавы вентыль, і нават пару танкераў Амерыка паспела даслаць для Беларусі ў тую ж самую Клайпеду. То бок была такая вельмі прагматычная угода і намер адцягнуць Мінск ад Масквы, карыстаючыся іх канфліктам. Тады гэта не атрымалася. Не факт, што і цяперашнія крокі Трампа, вось ягоных эмісараў, будуць мець вялікі плён, таму што цяпер залежнасць Лукашэнкі ад Масквы яшчэ большая. І тым не меней, усё ж такі, тут, калі кажуць, што вось Лукашенко 100% марыянетка Пуціна, я не зусім згодны. Так, залежнасць вялікая, але ў пэўных пытаннях ён ўсё ж такі захоўвае аўтаномію, і факт тое, што гэта пятля маскоўская на шыі яму відавочна муляе. Ён не ў захапленні ад гэтага, ён, напэўна, настальгуе па тых часах, калі ён быў міратворцам, калі там Меркель прылятала, ён ёй букет дарыў і гэтак далей. Так што, канешне, адкруціць назад усё немагчыма, але заняць нейкую трошкі іншую пазіцыю, трошкі неяк адбудавацца, так бы мовіць, ад Масквы, Лукашенко быў бы зусім не супраць. І ён неаднойчы гэта фактычна прагаворваў, прапаноўваў Мінску ў якасці міратворчай пляцоўкі, што гатовы зноў каву вёдрамі падносіць. І смех смехам, але калі Мінск нейкім чынам вось цяпер змог бы заняць месца ў гэтым перамоўным працэсе па ўкраіне, з боку часткі апазіцыі гэта мінус вялікі, гэта легітымацыя, маўляў, дыктатара і гэтак далей. Я б цяпер не пра гэта думаў, а пра тое, што ўсё ж такі такі паварот сюжэту, ён будзе ўмацоўваць суб'ектнасць Беларусі. А гэта вельмі важна, таму што цяпер на Захадзе многія ўжо палічылі, што Беларусь гэта фактычна правінцыя Расіі. Адпаведна будуюць сваю палітыку, што вельмі кепска для перспектыў Беларусі. Апускаецца жалезная заслона, хоць людзей пакідаць сам-насам, замыкаць іх у дыктатуры, гэта, я мяркую, палітыка недальнабачная. Так што вось такая сітуацыя. Спадар Александр, мы не знаем дакладна, што абмяркоўвалася на гэтай сустрэчы Александра Лукашэнкі і спецпасланніка Дональда Трампа. Вынікам гэтага стала вызваленне Сергея Ціханаўскага і 13 палітзняволеных, але самыя розныя тэмы маглі абмяркоўвацца. Што, акрамя ўласна беларускай гэтай тэмы, звязанай з палітвязнямі, магло быць прадметам гэтай гутаркі? Наколькі тое, што папярэднія аналітыкі гаварылі, што гэта могуць быць і пэўныя перамовы наконт заканчэння вайны, удзел Беларусі ў вучэннях, і адносіны з Кітаем, што магло быць тэмамі? Сапраўды, шмат версій, у прыватнасці, што Келах прыляцеў, ён жа генерал, маўляў, каб даведацца вось пра гэтыя манеўры Захад 2025, ці ўяўляюць яны небяспеку, там можа ад нечага адгаварыць, але гэта не зусім слушна, на мой погляд, таму што ўжо відавочна, што гэтыя манеўры не будуць уяўляць ніякай пагрозы, таму што проста ў Расіі, не таму што Лукашенко такі самастойны, вось вырашыў іх перанесці ў глыб краіны, хоць гэты жэст таксама варта адзначыць.
Просто відавочна, што ў Пуціна няма столькі войскаў, каб перакінуць іх у Беларусі, напрыклад, пайсці адсюль на Украіну ці там на Сувальскі гэты калідор. Так што для мяне індыкатар, напрыклад, тое, што украінцы і літоўцы вельмі спакойна каментуюць, хоць для іх уласцівы алармізм звычайна, то бок сапраўды тут вялікай пагрозы ў гэтых манеўрах няма. Вось што тычыцца Кітаю, то так, гэта пунктик, так бы мовіць, для Трампа і ягонай адміністрацыі зменшыць кітайскі ўплыў. Наколькі гэта ўдасца ў Беларусі, сказаць цяжка, таму што ўсё ж такі з Кітаем вялікі гандаль, тая ж калійка цяпер ідзе у вялікай колькасці ў Кітай. Ці могуць Штаты тут прапанаваць нейкую альтэрнатыву? Для мяне гэта даволі сумнеўна. Ну і, натуральна, трэба згадаць, што Келаг, ён жа спецпасланнік па Ўкраіне. Таму я думаю, што украінскае пытанне ў розных аспектах, напэўна, фігуравала падчас гэтых закрытых перамоваў. Для Лукашэнкі, зноў жа, вось, мне здаецца, што некаторыя апазіцыйныя дзеячы не на тым акцэнтуюцца, што ах, Лукашенко цяпер піяр сабе атрымае, ну хай сабе атрымае, хай там азаронак ці нехта пакрычыць, які вялікі бацька. Але вельмі важна тое, што ўсё ж такі у гэтым кантэксце можа абмалявацца нейкая суб'ектнасць Беларусі. Яшчэ раз гэта я падкрэслю. Тое, што у моманце цяпер вось нібыта выгадна Лукашэнку, гэта не заўжды на шкоду і нацыянальным інтарэсам Беларусі. Вось гэта простая думка, але для некаторых апазіцыянераў яны праз гэты ментальны бар'ер не могуць пераступіць. Усё, што звязана з Лукашэнкам, абавязкова дрэнна. А я не выключаю, што ён тэт-а-тэт з Келагам мог скардзіцца на таго ж Пуціна. Мы ж ведаем з ранейшых ягоных кантактаў з Захадам, калі былі нейкія выцекі інфы, што і ён, і нябожчык Макею свой час, яны казалі, што гэта імперыя нас задушыць, калі вы нас не падтрымаеце. Я утрырую, але сэнс быў такі. Магчыма, і цяпер на вушка Келагу нешта падобнае Лукашенко казаў, таму што ён сапраўды баіцца страты незалежнасці, баіцца, што Пуцін не толькі Украіну падамне, але і Беларусь таксама ў сваіх нейкіх спробах рэанімаваць Савецкі Саюз. І таму уплішчыцца ў гэтыя вось перамовы па Украіне, нейкі для сябе і для Беларусі ўсё ж выгандліваць такі статус, нейкія гаранты захавання суверэнітэту, так бы мовіць, ад сяброўскага паглынання з боку Расіі. Я думаю, што ў Лукашэнка ў галаве такія думкі ёсць, і, магчыма, ён іх агучыў якраз Келагу. Так што тут не простая шматслойная такая сітуацыя, і трэба менавіта аналізаваць, а не кідацца нейкімі эмацыйнымі лозунгамі, таму што на першым плане ўсё ж такі павінны быць інтарэсы незалежнасці, інтарэсы будучыні Беларусі. Ну і інтарэсы людзей, якія цяпер за кратамі, і людзей, якія іх чакаюць, гэта велізарная колькасць чалавек, якая цяпер пакутуе ў Беларусі. Сергей Ціханаўскі гаварыў падчас прэсавай канферэнцыі, што магчыма цягам месяцу, магчыма вызваляць усіх, трэба звярнуцца да Трампа, але вот паводле вашага аналізу, паводле вашага прагнозу экспертызы, ці магчымыя бліжэйшыя месяцы вызваленні, калі не всех, але знакавых фігураў, такіх як Алесь Беляцкі, нобелевскі лаўрэат, як Віктор Бабарыка, як Мікалай Статкевіч, як Марыя Калеснікава. Наколькі вялікая верагоднасць, што гэты працэс не проста завяршыўся гэтым 20-21 чэрвеня? Зноў жа паўтару, мы не ведаем, на якім этапе знаходзіцца вось гэтая меркаваная вялікая ўгода з Вашынгтонам, але калі мы прымаем за аснову, што яна ёсць і яна выконваецца бакамі, што у абодвух бакоў ёсць пэўны інтарэс, то лагічна чакаць, што будуць і новыя такія гучныя вызваленні. Наўрад ці вось цэлым каскадам вызваляць усіх тых, каго вы пералічылі. Лукашенко свой тавар, калі цынічнай ягонай мовай казаць, у ягоным разуменні гэта тавар, ён цэніць, ён баіцца прадзешавіць, так бы мовіць, і таму я думаю, што калі будзе ісці гэты працэс, то паэтапна. Аднак гэта не выключана, і тое, што выйшаў Ціханаўскі, вось яшчэ 13 палітвязняў, гэта сапраўды вы маеце рацыю, ужо гэтым нейкія, так бы мовіць, рэпутацыйныя выдаткі гэтага візіту Келага, яны акупіліся, я думаю,
думаю, на 150%. І дай Бог, каб у кожным разе і надалей выходзілі палітвязні. Зразумела, што цалкам Лукашенко рэпрэсіі не спыніць, сутнасць яго рэжыму не зменіцца, але нейкае адноснае змякчэнне атмасферы ў Беларусі ўсё ж магчыма, і гэта вельмі важна. Вось казалі пра вялікае акно магчымасцяў для Беларусі. Тут маленькае акенца, можа, фортка адчынілася, але было б неразумна гэты момант не выкарыстоўваць для таго, каб на волю выйшла максімальная колькасць палітвязняў і ўвогуле людзі ў Беларусі маглі хаця б атрымаць нейкі глыток паветра. Ці можна сказаць, што мы напярэдадні нейкіх вялікіх зменаў, нейкіх кардынальных зменаў? Ці ёсць у вас гэтае адчуванне, што вот гэты дзень, это учорашні дзень, сённяшні дзень, гэта пачатак зменаў? Ну, гэта тое, што называюць варушняком у моладзевым асяродку. Пайшоў нейкі варушняк, і гэта дае пэўныя надзеі. Не на цуд, але на тое, што нейкі працэс пачынаецца. Увогуле, тут варта сказаць, што трэба разглядаць беларускую сітуацыю ў кантэксце ўсёй сітуацыі ў рэгіёне. А яна вельмі такая валацільная, вельмі няпэўная. Тут многае завязана на тое, на якіх умовах будзе спынены канфлікт ва ўкраіне і як будзе адбудоўвацца новая сістэма бяспекі ў рэгіёне. Тут кропкі над «і» далёка не расстаўлены, ёсць, як кажуць, варыянты, і гэта пасля 5 гадоў такога безнадзейнага змроку ўсё ж сітуацыя, якая дае нейкія хай сабе кволыя, але надзеі на пазітыўнае для інтарэсаў Беларусі развіццё падзей. Ну, от я глядзела прэсавую канферэнцыю, было бачна, якая вялікая траўма Сергея Ціхановскага, наколькі яму часам цяжка пра некаторыя рэчы гаварыць. І я адначасна сачыла за рэакцыямі ў сацыяльных сетках, не толькі аналітыкаў, але самых звычайных людзей. І адна з рэакцый у Менску была такая, што, паглядзеўшы гэта, мы яшчэ больш зразумелі, што лепш нікуды не лезці. Бо рэжым такое робіць з людзьмі. Гэта не толькі там фізычны стан яго, але чалавек 5 гадоў практычна ні з кім не гаварыў, быў у адзіночнай камеры. Маё пытанне больш шырокае. Як вось гэтую прэс-канферэнцыю, як з'яўленне Ціхановскага эмацыйнага, нечым траўмаванага, у нечым не такога гладкага, як палітыкі спрактыкаваныя, як будзе ўспрынята ў Беларусі людзьмі і прапагандай? Ну, што да прапаганды, тут лёгка прадбачыць, што яны будуць сцябацца, што вось жалезны Ціхановскі плакаў, і бачыце, няма ўжо таго змагара і гэтак далей. Што тычыцца беларускага соцыуму, па-першае, я не ведаю, ці шмат людзей у сённяшніх умовах можа паглядзець гэтую прэс-канферэнцыю. І калі паглядзелі, я не думаю, што гэта у кагосьці зменіць погляды, таму што гэта хоць і унікальная гісторыя, але гэта ўжо тысячная, можа, гісторыя былога палітзняволенага, і ўжо было шмат драм, шмат слёз, былі смерці за кратамі. Я думаю, што тыя, хто выходзіў у 20-м, усё ж у масе сваёй, так, яны цяпер сцялі зубы, прыкусілі языкі, але яны не памянялі сваіх поглядаў, і вось гэты слой беларускага грамадства, які хоча перамен, ён застаецца даволі значным, плюс дыяспара, яна не ўся пагрузілася толькі ў нейкія праблемы выжывання за мяжой. І гэты патэнцыял у пэўны момант можа і, напэўна, будзе запатрабаваны. Так што Беларусь жыве. Яшчэ такое у мяне пытанне. У дэмакратычных сілах ёсць розныя падыходы што да вызвалення палітзняволеных. Частка дэмакратычных сілаў выступаюць за перамовы з рэжымам, да таго, што трэба размаўляць, трэба дамаўляцца. Частка больш катэгарычную пазіцыю займае. Аргументы тых, хто за перамовы з рэжымам, такія, што гэта все будзе адбывацца без нас, і дэмакратычныя сілы не будуць уключаныя ў працэс вызвалення палітзняволеных. Як вам падаецца, у гэты працэс, калі быў вызвалены Сергей Ціхановскі, наколькі былі ўключаныя беларускія дэмакратычныя сілы? Ці гэта вялікія гульні зусім іншых гульцоў? Наколькі я магу меркаваць па каментарах некаторых асоб з офіса Ціхановскай, яны фактычна да апошняга моманту не ведалі нават, хто будзе вызвалены, гэты спісы ўвесь час мяняліся. Я не думаю, што Келах там ці Сміт
ці яшчэ нехта з гэтых вось вашынгтонскіх эмісараў кансультаваліся з офісам, там кансультаваліся з Франкам, каго менавіта вызваліць. То бок беларускія дэмакратычныя сілы тут граюць вельмі такую нязначную ролю, шчыра кажучы. І я думаю, што вось гэта помпа уступаць, не уступаць у перамовы з дыктатарам, яна трошкі смешная, таму што Лукашенко не ў тым становішчы, ён дастаткова цвёрда сябе адчувае дзеля таго, каб сядаць там за адзін стол з тымі, каго ён грэбліва так называе збеглымі. І трэба ўлічваць гэтую рэакцыю, што і на санкцыі, на ўзмацненне санкцый апазіцыі не вельмі ўплывае, і на такога вось кшталту угоды таксама. І таму нейкі вось максімалісцкі пафас з майго гледзяшча ў такой сітуацыі ён недарэчны. Вы толкам нічога не маглі, груба кажучы, зрабіць 5 гадоў, дык адыдзіцеся цяпер у бок і не замінайце, калі працэс прайшоў і людзі выходзяць на свабоду. Ну, калі працэс пайшоў дзякуючы намаганням адміністрацыі Трампа, якая роля дэмакратычных сілаў цяпер можа быць? Ну, цяпер, вот, ну, как выйшаў Сергей Ціхановскі, я так разумею, што праз некаторы час, калі ён прыйдзе ў сябе, ён таксама будзе прэтэндаваць на пэўныя ролі, яшчэ выйдуць людзі з-за кратаў, калі гэты працэс працягнецца. Якая роля дэмакратычных сілаў у гэтай сітуацыі, калі, ну, все было вырашана без іх, калі так? Ну, ведаеце, гэта ж роля дэмакратычных не трэба ўзводзіць у гэта ў абсалют. Ці галоўнае гэта пытанне. Напрыклад, для мяне галоўнае, што выйшаў Ціхановскі, што выйшлі іншыя людзі, што выйшаў там Юрай Зянковіч, а не тое, якая роль там у гэтым канкрэтных дзеячаў. Ці там умоўны Павел Латушка гэтаму паспрыяў, ці наадварот ён гэтаму замінаў. Для мяне значна важней, непараўнальна важней тое, што людзі не гніюць на нарах, а выходзяць на свабоду. Гэта праблема саміх гэтых апазіцыйных штабоў, як убудавацца ў гэты працэс. І для мяне відавочна, што там ёсць дзве плыні, і тая плынь, якая выступае за болей гнуткі падыход да вырашэння стратэгічных задач для дэмакратызацыі Беларусі. Я думаю, што гэта група цяпер узмоцніцца, у яе будзе болей аргументаў. Так што вось будзе гэта канферэнцыя «Новая Беларусь». Замест таго, каб там кідаць панты і потым сядаць у галёш, як з гэтым пашпартам «Новай Беларусі», лепей цвяроза пагаварыць пра сённяшнюю сітуацыю, вызначыць, як дзейнічаць далей. А не весці перамовы, Ізраіль з Хамасам вядзе нават перамовы, каб выцягнуць сваіх людзей. А вы сказалі падчас нашай размовы, што часам інтарэсы Лукашэнкі і інтарэсы Беларусі супадаюць. Наколькі яны супадаюць цяпер? Ну, тут же не ўзважыш і не вылечыш у нейкіх працэнтах, гэта ўсё сітуацыйна. Скажу так, што Лукашенко з аднаго боку, канешне, ён прамаскоўскі, такі савецкі па менталітэце, але, па-першае, ён не імперыяліст, і тут трэба аддаць належнае, у гэтым яны з Пуціным разыходзяцца. Лукашенку важна, каб у яго была абсалютная ўлада, як ён кажа, над клачком зямлі, над гэтым, над Беларусю, каб ён тут быў самадзержцам. І вось гэта стварае калізію ў ягоных дачыненнях з Крамлём. Да 2020 года мы бачылі, як была проста часамі такія былі бітвы, у тым ліку і медыйныя, падчас гэтых войнаў газавых, нафтавых, там, малочных і гэтак далей. Калі Лукашенко фактычна тырадамі Зянона Пазняка казаў, што яны хочуць нас скамечыць і ў кішэню пакласці, што гэта імперыялісты і гэтак далей, і гэтак далей. Гэта нікуды не падзелася. І Лукашенко, нягледзячы на гэту саладжавую такую інтэграцыйную рыторыку, нягледзячы на тое, што ён рэгулярна сустракаецца і абдымаецца з Пуціным, насамрэч у яго ў галаве цвіком сядзіць думка, як захаваць сваю ўладу, у тым ліку і ад так званага старэйшага брата. І вось у гэтым інтарэсы
Лукашэнкі і інтарэсы захавання суверэнітэту Беларусі, яны ў пэўнай ступені пераплятаюцца. Канешне, Лукашенко сам загнаў Беларусь у вялікую залежнасць ад Масквы, але цяпер відавочна, што ён хоча пашырыць для сябе вось гэты абсяг геапалітычнага манеўру. І тут разумна ўсё ж такі, наколькі магчыма, спрыяць гэтаму. Цудаў, яшчэ раз паўтаруся, не будзе, але казаць, што Лукашенко цалкам марыянетка, не выпадае, таму што, глядзіце, вось увесь час дзяўблі, каркалі, што Пуцін зараз выкруціць Лукашэнку ў рукі, і беларускія салдаты пойдуць у гэту украінскую мясарубку. Вунь колькі часу прайшло, 3 гады прайшло, і ўсё ж такі не пайшлі. Значыць, і ракеты з восені 22-го года з беларускай тэрыторыі на Украіну не ляцяць. Я думаю, што гэта ўсё ж такі таму, што Лукашенко ўпёрся рогам і змог давесці Пуціну, што лепей ўсё ж такі, ён хітры, канешне, мы лепей будем ад НАТО, ад вераломнага прыкрываць вам спіну рускім братам, але факт тое, што ён ад такога вось кроку ўсё ж такі утрымаўся. І мы не ведаем, наколькі, дакладней нават ведаем, што і былі і застаюцца нейкія нефармальныя кантакты з тым жа Кіевам па лініі спецслужбаў, і Лукашенко нават у гэтым пытанні часткова сядзіць на 2 крэслах. Так што цяперашняя вось нейкая спроба даць яму магчымасць пашырыць вось гэты калідор для геапалітычнага манеўравання, яна хоць і выглядае вельмі праблематычнай, але ўсё ж такі чаму б не скарыстаць і гэты шанс. І маё апошняе пытанне да вас не як да аналітыка, а як да чалавека, як да беларуса. Вось учора практычна все глядзелі гэтыя першыя кадры вызваленых людзей, гэтае фота, відэо, як Ціхановская там трымае за руку мужа, фота нашага калегі Ігора Карнея, Наталі Дулінай, іншых палітзняволеных. Што вы адчувалі учора, што вы адчуваеце цяпер? Шчырая радасць за гэтых людзей, таму што для мяне гэта неаспрэчна, што свабода, жыццё чалавека павінна быць на першым плане. Ведаеце, калі нейкімі прыгожымі лозунгамі гэта дэ-факта адсоўваюць на другі план, вось ніякіх кампрамісаў, пакуль не будзе поўная перамога, там аковы цяжкія падуць, так бы мовіць, і гэтак далей. Насамрэч гэта можа быць не хутка, і такога светлага імгнення перамогі, якім ён малюецца там рамантыкам ці максімалістам, можа не будзе ўвогуле ніколі, і працэс трансфармацыі Беларусі можа заняць дзесяцігоддзі. А людзі тым часам гніюць, гінуць у гэтых турмах. І таму кожны раз, калі нехта ці цэлая група, тым болей, выходзіць на свабоду, гэта для мяне бясспрэчная перамога. А ўсё астатняе гэта дэталі. Спадар Александр, дзякуй вялікі, што прыйшлі да нас у эфір, што прыйшлі у наш жывы эфір у нядзелю, якраз пасля прэсавай канферэнцыі Святланы і Сергея Ціхановскіх і вызваленых палітвязняў, якую глядзелі дзесяткі тысяч людзей. Дзякуй вялікі за вашу экспертызу. Гэта быў Александр Класкоўскі, палітычны аглядальнік інфармацыйнага агенцтва «Позірк».